Благаслаўлёны Габрыэль, анёле слаўны, з волі Тройцы Найсвяцейшай, кажа Дзеве Найчысцейшай, будзь вітана, ласкі поўна, Бог з табою, благаслаўлёна. У імя Айца і Сына, і Духа Святога. Амэн. Пан з вамі. І з духам тваім. Прыйдзе неўзабаве Пан Усемагутны. Назавецца Ён імем Эммануэль, з намі Бог. Ужо астаецца няшмат дзён, аж будзем успамінаць тую хвіліну, калі на зямлю прыйшло найвялікшая міласэрнасць — Езус Хрыстус, які прынёс нам тое, што мы можам, веруючы ў Яго, чуцца вольнымі ад злога, ад спакусаў. Толькі залежыць на тым, каб мы Яму няспынна і ўсім сэрцам давяралі. Будзем даручаць Езусу Міласэрнаму усе тыя малітвы, якія мы маем у нашых сэрцах, тыя малітвы, якія мы напісалі, і перадусім будзем даручаць Езусу Міласэрнаму наша жыццё, каб Ён на наша жыццё глянуў сваім міласэрным позіркам. Перапросім Пана Бога за ўсе нашы грахі, каб мы годна маглі скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Міласэрны Ойча, ласкава выслухай просьбы Тваіх верных, якія з радасцю чакаюць прыйсця Твайго Сына у чалавечым целе, і дай нам дасягнуць жыцця вечнага, калі наш Збаўца зноў прыйдзе ў славе, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Першае чытанне. Вось каханы мой ідзе, скача па гарах. Чытанне песні песняў Саламона. Голас каханага майго, вось ён ідзе, скача па гарах, пераскоквае пагоркі. Любы мой падобны да зайца, да маладога аленя. Вось ён стаіць за нашаю сцяною, глядзіць у акно, заглядае праз краты. Адгукнуўся каханы мой і сказаў мне: устань, любая мая, прыгожая мая, і выйдзі. Вось зіма ўжо мінула, прайшоў дождж і сціх, кветкі з'явіліся на зямлі, прыйшоў час спеву. І голас галубкі чутны ў нашай краіне. Смакоўніца ўжо напоўніла сокам свае плады, і квітнеючыя вінаградныя лозы прыемна пахнуць. Устань, каханая мая, прыгожая мая, і выйдзі, галубка мая, схаваная ў расколіне скалы, пад аховаю ўцёса. Пакажы мне аблічча сваё, дай мне пачуць голас твой, бо голас твой салодкі і аблічча тваё прыгожае. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Спявайце Пану новую песню. Спявайце Пану новую песню. Слаўце Пана на гуслях, грайце Яму на дзесяціструннай арфе. Спявайце Яму новую песню, прыгожа грайце Яму і гучна. Спявайце Пану новую песню. Намеры Пана трываюць навекі, задумы сэрца Яго з пакалення у пакаленне. Шчаслівы народ, Богам якога ёсць Пан, народ, які Ён выбраў сабе ў спадчыну. Спявайце Пану новую песню. Душа наша чакае Пана, Ён дапамога і абарона нашая. Радуецца ў ім нашае сэрца, на Яго святое імя мы спадзяёмся. Спявайце Пану новую песню. Алелуя, алелуя, алелуя. Алелуя, алелуя, алелуя. Эммануэль наш Валадар і Заканадаўца, прыйдзі нас збавіць наш Пане Божа. Алелуя, алелуя, алелуя. Пан з вамі. І з духам тваім. Чытанне святога Евангелля паводле Лукі. Хвала Табе, Пане. Сабраўшыся, Марыя ў тыя дні паспяшыла ў горную краіну, у горад Юды, і ўвайшла ў дом Захарыі і прывітала Альжбету. Калі Альжбета пачула прывітанне Марыі, узварухнулася дзіцятка ва ўлонні яе, і напоўнілася Альжбета Духам Святым. І ўсхліпнула моцным голасам і сказала: Благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння твайго. І адкуль мне гэта, што маці Пана майго прыйшла да мяне? Бо калі голас прывітання твайго загучаў у вушах маіх, узварухнулася ад радасці дзіцятка ва ўлонні маім. І шчаслівая тая, якая паверыла, што споўніцца сказанае ёй Панам. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Сядайце. Як прыгожая сённяшняя Евангелія, якая паказвае сцэну, калі спаткалася две мамы, две будучыя мамы, якія ў сваім улонні насілі як вялікіх людзей. Альжбета, якая была маці Яна Хрысціцеля, і таксама Марыя, з якой у лоне прыйшоў на свет Збаўца. І як прыгожа загучала таксама прывітанне Альжбеты. Вядома, як чалавек з кімсьці даўно не бачыўся, як, напрыклад, едзе дамоў і калі не бачыў сваіх родных, то, напэўна, сэрца ж радуецца, калі ўбачыш тых, каго вельмі любіш, калі спаткаешся з тымі, хто для цябе вельмі дарагі і хто для цябе вельмі шмат значыць. Але яшчэ больш узрадавалася Альжбета таму, што прыйшла тая, выбраная праз Бога, якая прыйшла не абы з кім, але прыйшла з самым Езусам. І можна сказаць, першы раз прагучала тая місія, якую меў спаўняць Ян Хрысціцель, хоць яшчэ і не нарадзіўся, хоць яшчэ і не мог нічога сказаць, але ўжо ва ўлонні, можна сказаць, ужо зрабіў так, што Альжбета напоўнілася Духам Святым, каб праслаўляць і каб паказваць, хто такі Езус, што гэта Збаўца. І як вельмі важна паказваць тое, што Езус ёсць прысутны і Езус ёсць вельмі важны. І так, хіба то быў аўторак, і паехаў я да хворых. Ну, вядома, палова людзей хіба не ведала ў тралейбусе. Ну, у сутане еду, значыць, ну, вядома, хто едзе. Але вёў пад сэрцам Езуса, бо ехаў з Найсвяцейшым Сакраментам, каб удзяліць камунію хвораму. І так думаю, чы людзі ведалі, хто такі вельмі важны едзе ў гэтым тралейбусе? Чы ведаў кіроўца, вадзіцель, які кіруе гэтым тралейбусам, што цяпер з'яўляецца вадзіцелем самого Пана Езуса? Напэўна, таксама не ведаў. Не ведалі тыя асобы, якія стаялі побач, што, можна сказаць, так ксяндза, ну, прывет Пане Езу, прост да Езуса. Але ўсё ж такі в нашым жыцці хіба не хочам і праз гэта і не можам убачыць, як велькі ёсць Езус і як ёсць Ён блізка. Бо кожны з нас, калі прыме святую камунію, то з такім самым Езусам выйдзе да сваіх дамоў, напэўна, прайдзецца і прайдзеце не каля аднаго чалавека. Але ці зверне увагу той ці іншы, ці нават падумае, што хтосьці важны ідзе ў сэрцы гэтага чалавека. Таксама, чы праходзячы чалавек каля капліцы, чы усвядамлівае сабе, што там хтосьці ёсць, ёсць хтосьці вельмі важны. Чы чалавек, які амаль не ходзіць у касцёл і прыйдзе ў касцёл, чы усведамляе, што тут знаходзіцца вельмі хтосьці важны, найважнейшы ў яго жыцці, які чакае на яго. І чы нават зверне ўвагу, што гэта не проста дзе прыйдзеш, а ўзяў аплатку, я давольны, не? Але чы ўкленчыць на хвіліну, чы усведамляе, што збліжаецца святы і што не важнае і не самае абавязковае, што павінен быць аплатак, бо невядома, што гэта, але чы яго ўнутро гатовае, каб перажыць гэтае свята у спакоі і з радасцю. І поэтому Марыя, якая прыйшла да Альжбеты з гэтым найважнейшым скарбам, з Езусам, няхай Езус перамяняе наша жыццё, перамяняе нашыя думкі, перамяняе нашыя справы, дапамагае нам. Толькі мы павінны адказваць увесь час даверам да Яго і адкрыць наша сэрцы на Яго ласку. Да Бога Айца Усемагутнага, які верна выконвае свае абяцанні і выслухоўвае просьбы свайго люду, з даверам узнясём нашыя малітвы. Молімся за святы Касцёл, каб, абвяшчаючы свету Евангелія, падрыхтаваў людзей да сустрэчы з Хрыстом. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за святароў, каб у гэтыя дні шматлікіх абавязкаў і апостальскай працы спадарожнічала ім асаблівая дапамога Святога Духа. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за людзей, якія знаходзяцца ў шпіталях, дамах сацыяльнай апекі, за самотных людзей, каб яны таксама маглі перажыць радасць Божага нараджэння. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за людзей, якія да гэтага часу не адкрылі свайго паклікання ў жыцці, каб умелі пагадзіцца з Божай воляй. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся ва ўсіх тых інтэнцыях, якія мы даручаем Божай міласэрнасці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб мы дазволілі Хрысту кіраваць нашым жыццём. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Абудзі, Пане, у Тваім Касцёле дух апостальскай адданасці, каб выбраныя Табою слугі абвяшчалі свету добрую навіну аб збаўленні праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Блізка ёсць Пан, чакай Яго. Блізка ёсць Пан, жыцця святло. Блізка ёсць Пан, чакай Яго. Блізка ёсць Пан, жыцця святло. Блізка ёсць Пан, чакай Яго. Блізка ёсць Пан, жыцця святло. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу святому. Пане наш Божа, прымі ласкава дары, якія Ты сам удзяліў Касцёлу, і сваёй моцаю перамяні іх у сакрамент, які дае нам збаўленне, праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Яго прадказвалі ўсе прарокі. Дзева Маці насіла яго пад сэрцам з невымоўнай любоўю. Ян Хрысціцель прарочыў пра яго прыйсце і абвясціў яго прысутнасць сярод людзей. Ён дае нам ласку з радасцю падрыхтавацца да свята яго нараджэння, каб знайсці нас, калі прыйдзе, поўных удзячнасці у малітоўным чуванні. Таму з анёламі і арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля, поўныя хвалы Тваёй, Гасанна на вышыні. Благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышыні. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас Целам і Крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. І Ён, калі добраахвотна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць Цела Маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх Крыві Маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаю смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего Христе в память. Успоминаючи смерть и змертвое восстание Твоего Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючы Цела і Кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Тадэушам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, з благаслаўлёным Браніславам Маркевічам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча Усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амэн. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў Езус Хрыстус. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру Яго. Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Просит вышиня, хмары пошлите, Бога несию, гнев справедливый, устремай свой Отче на Твою милость, сподеваться хочем, дайте небесы, розы вышиня, хмары спошлите, Бога Мессию, грех нас не вечный, и все люди разом пред Богом свету, и утакайте, дайте небесы, розы вышиня, хмары спошлите, Бога Мессию, глянь на тяжкие наших сердца раны, дай нам того, кто мае быть посланный, дайте небесы, росы звышиня, хмары спошлите, Бога Мессию, люду сутешься, ды забудь недолю, спутаў граховных, выйдешь ты на волю. Молимся. Боже наш Ойча, барани Твой народ, что бере удел Найсвятейшей Ахвяры. Няхай у службе Тваёй будзе ён цалкам Табе адданы і атрымае шчодрыя ласкі, патрэбныя для збаўлення душы і цела, праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Пасля благаслаўлення будзе традыцыйная малітва, як у кожную пятніцу, і пасля гэтай малітвы будзе магчымасць паспавядацца. Прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. І з духам Тваім. Няхай благаславіць вас Бог Усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Амэн. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. Святы Арханёле Міхаіле, беражы нас у змаганні, будзь нам абаронай супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божай, скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. О Езу найміласэрнейшы, Твая дабрыня бясконцая, а скарбы ласк невычарпальныя. Бязмежна давяраю міласэрнасці Тваёй, якая понад усе Твае справы. Аддаюся Табе цалкам і безагаворачна, каб такім чынам жыць і ўключыцца да хрысціянскай дасканаласці. Горача жадаю пашыраць Тваю міласэрнасць праз выкананне спраў міласэрнасці, як для душы, так і для цела, асабліва клапоцячыся пра навяртанне грэшнікаў, несучы суцяшэнне тым, каму патрэбна дапамога, хворым і засмучаным. О Езу, ахоўвай мяне як сваю ўласнасць і сваю хвалу. І хоць часам я дрыжу ад страху, усведамляючы сваю слабасць, але ў той жа час бязмежна веру ў Тваю міласэрнасць. Няхай жа ўсе людзі своечасова пазнаюць бясконцую глыбіню Тваёй міласэрнасці, даверацца ёй і праслаўляюць яе навекі. Амэн. Езу міласэрны, прысутны сярод нас. Дзякуем за ўсе атрыманыя ласкі і перапрашаем за грахі нашы. Просім Цябе за душы ў чыстцы церпячыя і за канаючых. У цішыні даверым нашыя ўсе просьбы, у якіх была адпраўленая гэтая святая Імша, а таксама ўсе тыя просьбы, якія знаходзяцца ў нашым сэрцы, асаблівым чынам даручаючы Езусу міласэрнаму справу будовы нашага санктуарыю і ўсе справы нашай парафіі. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Веру ў Бога Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, і ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понцкім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны, зышоў да адхлані, на трэці дзень уваскрос з памерлых, узышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца Усемагутнага, адтуль прыйдзе судзіць жывых і памерлых. Веру ў Духа Святога, святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела, жыццё вечнае. Амэн. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе цела і кроў, душу і боска, наймілейшага Сына Твайго і Пана Пана нашага Езуса Хрыста. Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча Спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боства наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста. Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча Спрадвечны, ахвярую Табе Душу і Цела, і Кроў, і Боскасць наймілейшага Сына Твайго, а Пана нашага Езуса Хрыста. Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча Спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Для Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Для Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Для Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Для Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Для Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе цела і кроў, душу і боскасць наймілейшага Сына Твайго, а Пана нашага Езуса Хрыста. Каб перапрасіць за грахі нашыя і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі і над усім светам. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі і над усім светам. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі і над усім светам. О кроў, вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас. О кроў, вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас. О кроў, вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас. Езу, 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 святая сестра Фаустына, молися за нас. Благословленный ксёндз Міхал Сапоцька, молися за нас. Святы Ян Павел II, молися за нас. Навенна да Дзіцяткі Езуса, дзень шосты. О Дзіцятка Езус, маё сэрца напаўняе спакой і радасць, калі я бачу Тваю ручку, якая падтрымлівае ўвесь свет. Клапоцячыся пра ўсе стварэнні, Ты мяне таксама падтрымліваеш у кожную хвіліну жыцця, бароніш мяне як сваё ўласнае дабро. Дбай пра мяне, Езу, і прыйдзі мне на дапамогу ва ўсіх маіх цяжкасцях. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Марыя, прыгожа Панна, Маці Маці Пацы, наша Маці, Ты нам дапамажы, ад ліхоцця нас.